Конец листопада 2024 года. Киев зноў атакавалі іскандерамі. Пасля гэтага Владимир Зеленскі заявіў, што на працягу таго тыдня Расія запустила па Украіне 500 кіраваных авіабомбаў, 120 ракетаў і 660 дронаў. Але давайте крыху вернемся ў мінулае. Восень 22 года. У Галоўным управленні разведкі Украіны заяўляюць аб сур'ёзным недахопе ракет у Расіі. У Расіі засталося менш за 200 іскандераў, і яна іх захоўвае. У расейцаў засталіся ракеты на некалькі маштабных запасаў многіх типаў ракет. У РФ крытычна. Расія мае вялікія праблемы з аднаўленнем запасу ракет. Практычна вычарпала свае запасы сучасных ракет. Паведамляецца, што іскандераў ды калібраў засталося настолькі мала, што Масква вымушана вельмі абмяжоўваць іх выкарыстанне. Бракуе балістычных ракет «Іскандер» з дальнасцю стрельбы до 500 кілометрів. Гэта звязана ў прыватнасці з тым, што калібры на 70% складаюцца з заходніх імпартных камплектуючых. Конец лістапада 2024 года. Киев зноў атакавалі іскандерамі. Прайшло больш як 2 гады, а ракеты ў Расіі ўсцяж не сканчаюцца. Як жа так? Як выявіла наше расследаванне, роля Беларусі ў гэтым значна большая, чым вы маглі б здагадвацца. Вы ўжо ведаеце з нашага папярэдняга расследавання, што Беларусь з'яўляецца важным звяном у пастаўках заходніх мікрачыпаў у Расію, абыходзячы санкцыі праз сетку кампаній-пасярэднікаў. Гэта адбываецца дзякуючы выкарыстанню схемаў. Асноўны маршрут ідзе праз беларускія кампаніі, што звязаныя з асяроддзем Александра Лукашэнкі, а з другога з расійскім ваенна-прамысловым комплексам. Але вось чаго вы напэўна не ведалі, дык гэта тое, што пераважная бальшыня гэтых паставак гэта не кантрабанда падсанкцыйных электракампанентаў захаду, а чыпы беларускай вытворчасці. Менавіта беларускія чыпы Расія актыўна выкарыстоўвае ў сваіх узбраеннях. У гэтым расследаванні вы даведаецеся, як стала магчымым, што беларускі завод, які яшчэ 3 гады таму называлі тэхналагічна адсталым, здолеў наладзіць высокатэхналагічную вытворчасць дэфіцытных кампанентаў для смяротнай зброі. Адкуль на беларускіх заводах у абыход заходніх абмежаванняў з'яўляюцца звышчыстыя матэрыялы і звышдакладнае абсталяванне. І нарэшце новыя складаныя схемы, пры дапамозе якіх і расійскі вайскова-прамысловы комплекс працягвае карыстацца заходнімі тэхналогіямі для бамбардавання украінскіх гарадоў ды вайсковых пазіцый. Гэта новае расследаванне беларускага расследавальніцкага цэнтра аб тым, як Беларусь стала незаменным звяном у ваеннай машыне Расіі. Я Алёна Чарняўская, прышпільвайцеся і паехалі. Итак, вяртаемся до заявы ГУР восенню 22 года аб тым, што ў Расіі намеціўся дэфіцыт ракет. Неўзабаве пасля гэтай заявы Александр Лукашенко сустракаецца са сваім расійскім калегам і потым выступае з наступнай заявай. Вот в последних переговорах президент России сказал, мы готовы платить любые деньги за продукт микроэлектроники. Прайшоў год, і украінскі адмысловец пад пазыўным Сергій Флэш абнародаваў у сваім тэлеграм-канале бартавы камп'ютар Заря-61М, які кіруе палётам іскандераў ды калібраў. Паводле яго, уся мікраэлектроніка там расійская. Можна сказаць, што мозг ракеты складаецца з 4 плат. Так, усё маральна састарэлае. Так, вялікае, але, на жаль, цалкам з расійскіх камплектуючых. Вырабляецца, лётае, забівае. Мы, аднак, уважліва даследавалі паказаныя платы і ўбачылі, што яны далёка не толькі расійскай вытворчасці. На значнай частцы мікрасхем бачны лагатып у выглядзе маланкі або расійскага «І». Таварны знак беларускага дзяржаўнага прадпрыемства «Інтэграл». Мікрасхемы інтэграла ў расійскім узбраенні знайшлі і на відэааглядах украінскіх вайскоўцаў. У іскандерах, ракетах Р-37, Х-59М2А, Х-101 і С-300. У каментары для БРЦ адзін з блогераў дакладніў, што у Х-101 і іскандер палова мікрасхем выраблена на інтэграле. Частка з іх была выпушчана ў 2023 годзе. Тут також ми можемо подивитися, що є мікросхеми заводу «Інтеграл». Тое, што ў ракетных комплексах РФ выкарыстоўваюцца вырабленыя на інтэграле камплектуючыя, нам таксама пацвердзілі крыніцы БРЦ ў праваахоўных органах Украіны. Падчас вывучэння абломкаў ракеты ЗП-14 са складу ракетнага комплексу «Калібр» было ўстаноўлена, што ў складзе верхняй друкаванай платы кампанентаў вылічальнай часткі радыёвысокамера А07901Л нумар 1М2697 выяўлена мікрасхема 1594Н1Т. Акрамя гэтай мікрасхемы,
мікрасхемы, у адказе фігуруюць яшчэ некалькі. Таксама абазначаны іх вытворца беларускі інтэграл. Мы атрымалі афіцыйнае пацверджанне. У адказ на наш запыт Служба бяспекі Украіны паведаміла, што падчас вывучэння абломкаў расійскай ракеты са складу ракетнага комплексу «Калібр» было ўстаноўлена, што ў яе складзе выкарыстоўваюцца мікрасхемы інтэграла. Паводле мытных дадзеных, якія апынуліся ў нашым распараджэнні, ад моманту пачатку вайны інтэграл паставіў у Расію больш за 6 мільёнаў мікрасхем на 130 з лішнім мільёнаў долараў. Для параўнання, агульны аб'ём паставак беларускіх мікрасхем у Расію за гэты час з сакавіка 22 па чэрвень 24 года складаў крыху больш, чым 165 мільёнаў долараў. То бок інтэграл забяспечваў 80% ад усіх гэтых паставак. Больш за ўсё мікрасхем, калі лічыць па сумах, у інтэграла закупіла смаленскае прадпрыемства «Інтэграл Запад». 1 мільён 100 тысяч мікрасхем на суму 31 мільён 300 тысяч долараў. Яно не звязана наўпрост з беларускім інтэгралам, хаця валодае ім беларуска. На сайце кампаніі ў раздзеле «Кліенты» вялізная ілюстрацыя танка і лагатып Міністэрства абароны РФ. Дакладней, гэта інфармацыя там была да нядаўняга часу. Цяпер яна схаваная, а на сайце вісіць паведамленне, што ён на рэканструкцыі. Другое месца сярод кліентаў інтэграла – расійская фірма «Спецэлектронкамплект». Ад пачатку вайны па снежань 22-го яна закупіла ў беларускага інтэграла 1 мільён чыпаў на суму 30 мільёнаў долараў. У яе на сайце нічога не гаворыцца пра сувязі з абаронкай, але яе партнёр, буйны расійскі вытворца мікрачыпаў «Ангстрем», указвае на сваім сайце, што «Спецэлектронкамплект» яшчэ ў 98-м годзе атрымаў ад Мінабароны РФ атэстацыю і сертыфікат нумар 1 у катэгорыі «Другі дастаўца». Замыкае тройку лідараў расійская датчынная кампанія інтэгралу «Інтэграл СПБ». 1 мільён 410 тысяч адзінак на суму 16 мільёнаў 800 тысяч долараў. Генеральны дырэктар гэтай расійскай дачкі інтэгралу Владзімір Лазоўскі не хавае, што ў вайскова-прамысловы комплекс адзін з асноўных кліентаў яго кампаніі. У траўні 21 года «Інтэграл СПБ» атрымаў сертыфікат адпаведнасці ад сістэмы «Абаронсертифіка». Пасля пачатку вайны кампанія трапіла пад санкцыі еўразвязу. Меншыя кліенты беларускага інтэгралу ў Расіі пераважна таксама так ці інакш звязаны з вытворчасцю ўзбраенняў. Такім чынам, праз дачынныя структуры і расійскіх партнёраў інтэграл актыўна забяспечвае мікраэлектронікай расійскія прадпрыемствы, што ў канчатковым выніку падмацоўвае расійскі ваенны патэнцыял. І так, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага досведу? Мы знайшлі мікрасхемы інтэгралу ў бартавых камп'ютарах бальшыні найбольш распаўсюджаных ракет, якімі расійскія войскі бамбяць Украіну. На пастаўках у Расію гэта беларускае дзяржаўнае прадпрыемства зарабляе дзясяткі мільёнаў долараў на год. Зрэшты, здавалася б, у самым факце буйных паставак інтэгралу ў Расію нечага асаблівага новага няма. Як і ў тым, што адным з яго галоўных кліентаў з'яўляецца расійскі вайскова-прамысловы комплекс. Пра гэта СМІ ўжо згадвалі не раз, праўда, без тых канкрэтных доказаў, якія мы знайшлі ў ходзе праверкі гэтых заяў. Казаў пра гэта на 4-м месяцы вайны і Александр Лукашенко, аглядаючы выставу, прысвечаную стану белорусской микроэлектроники. Мы решили с Путиным, что мы объединяемся, ракеты должны летать в космос, ракеты оборонные, ПВО, земля и так далее, подлодки и ядерные боеголовки должны летать. Але заявіць аб намеры адно, а выканаць значна складаней не заўсёды атрымліваецца. Гэтак Александр Лукашенко неаднаразова наракаў на інтэграл па выніках праектаў мадэрнізацыі, якія мелі прынесці яму прорывы на замежных рынках. Я же не первый раз обращаюсь к этой теме. У меня впечатление одно осталось, что вы что обещали, не сделали. Мы, я помню, инвестировали средства немалые в интеграл, но тогда не было сделано то, что вы обещали. Дык няўжо ж удалося гэтым разам вырабіць канкурэнтна здольны запатрабаваны прадукт? Няўжо ўдалося нарэшце забяспечыць імпартазамяшчэнне, да якога ішлі дзесяцігоддзямі? І калі так, то як? Давайце разбірацца. Адсталасць тэхналогіі беларускага дзяржаўнага холдынгу мікраэлектронікі расійскія глядальнікі адзначалі яшчэ ў 21 годзе. Вядома, у расійскай мікраэлектроніцы таксама хапае сваіх праблем, але ў інтэграла сітуацыя яшчэ горш. Яго лепшы тэхпрацэс 350 нанометраў адпавядае стану спраў на 1998 год, калі самым сучасным працэсарам у свеце лічыўся цяпер ужо ўсімі забыты Пентіум. Далей гэтае самае выданне адзначала, што ёсць галіны, у якіх расійскі вайскова-прамысловы комплекс можа скарыстацца і адсталымі, на думку аўтара, прадуктамі інтэгралу.
Пэўныя галіны, у прыватнасці абарончая прамысловасць і касмічная сфера, маюць спецыфічныя патрабаванні, якія якраз добра рэалізуюцца на тоўстых мікрасхемах са старымі тэхпрацэсамі, што знаходзяцца ў межах ад 130 нанометраў і вышэй. Гэтыя асаблівасці выразна прасочваюцца на прыкладзе інтэграла. Асноўнымі спажыўцамі прадукцыі завода да апошняга часу застаюцца расійскія абаронныя прадпрыемствы. Акрамя таго, мікрасхемы інтэграла знаходзяць збыт у Індыі і нават у Кітаі, дзе іх па-ранейшаму выкарыстоўваюць для ўстаноўкі ў расійскае абсталяванне і ўзбраенне. З іншага боку, у апошнія гады інтэграл засяродзіўся на вытворчасці новых мікрасхем, устойлівых да спецыяльных знешніх уздзеянняў, ЗЗУ. Пад ЗЗУ у сусветнай практыцы разумеюць ужо згаданыя касмічныя прамяні, моцныя электрамагнітныя палі, а таксама высокія і нізкія тэмпературы. Апошні пункт пра тое, што інтэграл канцэнтруецца менавіта на мікрасхемах устойлівых для знешніх чыннікаў, тыповых для ваеннага выкарыстання, нам пацвердзілі і на адным з украінскіх прадпрыемстваў. Прадукцыя, якая вырабляецца на ўказаным прадпрыемстве, абаронена ад асаблівага ўздзеяння знешніх фактараў, патрабаванні па механічнай трываласці, вібрастойкасці, электрамагнітных імпульсаў і іншых. Итак, ситуация пачынае праясняцца. Для таго, каб масава павялічыць збыт у Расею, інтэгралу не былі патрэбныя вялікія тэхналагічныя прарывы. Для расійскіх ваенных патрэбаў дастаткова і таго ўзроўню тэхналогій, якія ёсць на інтэграле. Дык ці можна сказаць, што хаця б у галіне мікрасхем для ракетаў імпартазамяшчэнне можна прызнаць цалкам паспяховым для кіраўніцтва Расіі і Беларусі? Не зусім. Для таго, каб выкрыць загадку поспехаў інтэгралу у хай сабе і не ў супертэхналагічнай вайсковай галіне, давайце накіруемся на вытворчасць беларускага заводу і паглядзім, як ствараецца гэты звышважны для расійскага войска прадукт. Паглядзіце на гэтыя кадры. Гэта рэпартажы дзяржаўных тэлеканалаў аб працы інтэгралу. А цяпер звярніце ўвагу на адзін момант. Якое б абсталяванне не патрапіла ў аб'ектыў камеры, практычна паўсюль бачым машыны заходніх брэндаў. Вось, напрыклад, Carl Zeiss, нямецкія мікраскопы Axiatron, якія выкарыстоўваюцца для кантролю якасці. Далей бачым вакуумныя клапаны швейцарскай FAT Vacuum Ventil. Іх выкарыстоўваюць у працэсах, дзе патрэбны высокачысты вакуум. Побач стаіць рэжучая устаноўка японскай Disco Corporation. Такія машыны разразаюць паўправадніковыя пласціны з дакладнасцю да мікрона. А гэта сістэма тэставання мікрачыпаў ад Cascade Microtech, цяпер Forfactor з США. Яна дазваляе правяраць працаздольнасць мікрасхем яшчэ да таго, як іх змантуюць у канчатковыя вырабы. Глядзіце далей. Гэта аналітычнае абсталяванне японскай Hariba для праверкі якасці матэрыялаў і яшчэ амерыканская устаноўка ад Speed Fem IPEC. Яе выкарыстоўваюць для хіміка-механічнай паліроўкі пласцін. Итак, куды ни глянь, вакуумныя сістэмы Edwards з Вялікабрытаніі, нямецкая сістэма для монтажу электронных кампанентаў ад Finetech, таксама нямецкія аналітычныя прыборы Bruker, і ў дальнім куце цеха бачым дакладныя вымяральныя прыборы японскай кампаніі Mitutoyo Corporation. І нават газавыя сістэмы, што забяспечваюць патрэбны склад атмасферы для вытворчасці, маюць лагатыпы Honeywell, амерыканскай кампаніі. Нават на сваім уласным сайце інтэграл падкрэслівае, што вырабляе сваю прадукцыю на еўрапейскім ды японскім абсталяванні, падобна спрабуючы пераканаць кліентаў, што якасць будзе адпаведная. У чым важнасць гэтай інфармацыі? У тым, што Злучаныя Штаты і Еўразвяз забаранілі пастаўляць гэтую тэхніку ў Беларусь і Расею пасля паўнамаштабнага нападу на Украіну. Як жа беларускаму прадпрыемству ўдаецца працягваць узброіваць расійскія ракеты пры дапамозе заходняга абсталявання, нягледзячы на санкцыі? Для таго, каб аб гэтым даведацца, мы зараз перанясемся ад завадскіх канвеераў інтэграла ў Менску да міжнародных маршрутаў, якія вядуць ад заходніх вытворцаў абсталявання да бартавога камп'ютара ракеты, чые абломкі знаходзяць па выніках, напрыклад, масавага абстрэлу Кіева на пачатку зімы. Спачатку давайте паглядзім на праблему вачыма расійскага ваенна-прамысловага комплексу. Вось фрагмент з унутранай перапіскі холдынгу Росэлектроніка, які ўваходзіць у расійскі дзяржаўны канцэрн Ростех, найбуйнейшага вытворцу расійскіх узбраенняў. Гэты документ мы атрымалі дзякуючы міжнароднаму цэнтру па асвятленні арганізаванай злачыннасці і карупцыі. З гэтай перапіскі мы бачым, што санкцыі на пачатку сталі прычынай істотных хваляванняў і для інтэгралу, і для яго расійскіх кліентаў. У існуючым палітычна-эканамічным становішчы асноўныя пастаўшчыкі ПКВ
Покупные комплектующие вырабы, такие як АТ Гериконт, АТ НЗПП Восток, АТ Эликонт, павялічылі тэрміны пастаўкі да 540 дзён, што складае 150% тэрміну выканання дамовы на пастаўку вырабаў АТ СКТБ РТ. Таксама пастаўшчыкі актыўных кампанентаў АТ Група Кремний ЭЛ, АТ Ангстрем, АТ ВЗППС, ААТ Інтеграл, якія залежаць ад пастаўкі імпартных матэрыялаў і хіміі, не могуць гарантаваць выкананне паставак на адрас АТ СКТБ РТ. То бок вы чулі, інтэгралу для вырабу беларускіх мікрасхем пастаянна патрэбныя імпартаваныя матэрыялы і хімія. Давайте пачнем з хіміі. Вось прыклад. Інтэграл закупае хларыд вадароду. Навошта ён патрэбен? Тут зробім невялічкае тлумачэнне тэхнічнага працэсу. Не палохайцеся, нічога складанага ў ім няма. Памятаеце, крыху раней мы цытавалі расійскія СМІ, якія ў 2021 годзе здзекаваліся з тоўстых беларускіх мікрасхемаў, што вырабляюцца паводле тэхнічнага працэсу 350 нанометраў. Дык вось, нават 350 нанометраў гэта ўсё ж такі 35 десятитысячных 1 міліметра. І для таго, каб на крэмніевай пласціне можна было выразаць элемент памерам менш за 1/1000 міліметра, гэтая пласціна павінна быць ідэальна гладкай і ідэальна чыстай. Для таго, каб яе такой зрабіць, і выкарыстоўваецца хларыд вадарода, у прастамоўі саляная кіслата. У 22 годзе Еўразвяз забараніў яе экспорт у Расію, а ў 24 і ў Беларусь. Да санкцыяў інтэграл імпартаваў гэтую кіслату з Нямецчыны. Дастаўца на інтэграл нямецкая кампанія Урзека Хандельс, якая спецыялізуецца на перавозцы звышчыстых газаў. У пачатку вайны інтэграл закупае гэтую кіслату ў Расіі, але і ў Расіі не існуе вытворчасці, якая вырабляла саляную кіслату такой чысціні, што ўказваецца ў тэхнічным заданні інтэграла, не больш за 0,01% сторонніх прымесяў. Дастаўца інтэгралу расійская кампанія Сілтрон толькі плануе запусціць вытворчасць асабліва чыстага хлоравадароду для мікраэлектронікі. Пра гэта гаворыцца на сайце расійскага навуковага фонду. Команда Сілтрон займаецца адной з самых сур'ёзных і сістэмаўтваральных праблем у айчыннай мікраэлектроніцы. Команда ТАА Сілтрон засноўвае сваё рашэнне на адсутнасці ў Расіі уласнай вытворчасці асабліва чыстых газаў, а таксама немагчымасцю працягваць імпарт з Францыі ці Нямецчыны. Адкуль жа фірма Сілтрон бярэ звышчыстую саляную кіслату цяпер? Падрыхтуйцеся да міжнароднага падарожжа. Пастаўляецца кіслата ўсё з таго ж нямецкага заводу пры дапамозе ўсё той жа нямецкай кампаніі Урзека Хандельс, толькі замест таго, каб ехаць наўпрост у Беларусь, яе спярша перапраўляюць у Польшу або Турэччыну, адтуль груз ідзе ў Казахстан, пакупніком выступае казахстанская кампанія United Trading Group, далей казахстанская кампанія адпраўляе груз расійскаму Сілтрону. Толькі вытворцам указвае ўжо не нямецкую вакерхемі, а сябе. Але гэта відавочная фальсіфікацыя. Па-першае, у Казахстане яшчэ год таму дакладна не было вытворцаў салянай кіслаты такой канцэнтрацыі 99,999%. Паводле пастановы ўрада Казахстана, у верасні 23 году адзіны вытворца салянай кіслаты ў гэтай краіне акцыянернае таварыства «Каустик». І максімальная даступная яму чысціня па вытворчасці рэчыва была на той момант 35%. З тых часоў паведамленняў аб запуску новых вытворчасцяў мы не знайшлі. Але галоўнае, казахстанская United Trading Group увогуле не з'яўляецца вытворцам чаго б там не было. Яе дзейнасць – аптовы гандаль. У афіцыйным казахстанскім рэестры напісана, што гэта суб'ект мікрапрадпрымальніцтва, які мае аднаго супрацоўніка. Уладальнік Алімжан Куантанович Бекаў, які паводле адкрытых крыніц раней працаваў у кансалтынгавай кампаніі KPMG, а цяпер паводле профілю ў сацсетцы LinkedIn займае пасаду высокапастаўленага менеджера ў фірме «Казросгаз». А «Казросгаз» – гэта сумеснае прадпрыемства «Газпрому» і «Казмунайгазу», дзяржаўных газавых гігантаў Расіі і Казахстану. З Казахстану гэты дзяржаўны менеджер пастаўляў кіслату расійскаму Сілтрону. Той прадаваў яе беларускай фірме «Дзігна НТР». І ўжо тая, нарэшце, пастаўляе кіслату на інтэграл. У 22 і 23 годах інтэграл закупаў кіслату яшчэ ў расійскай кампаніі «Электрон-Снаб», але ланцужок абыходу санкцый быў той жа. «Электрон-Снаб» закупаў кіслату аналагічных звышрэдкіх характарыстык у казахстанскай United Trading Group. А тая ў 23 і 24 годах атрымлівала аналагічны прадукт ад Урзека Хандельс з Нямецчыны. Давайте цяпер прыглядзімся да таго нямецкага лагіста, які бярэ кіслату з нямецкага заводу і адпраўляе ў Казахстан.
Капнуўшы, бачым у гэтай фірме расійскія карані. Паводле звестак Dun & Bradstreet, ключавой асобай у кіраўніцтве кампаніі з'яўляецца Александр Жданаў, які згодна з ягоным профілем у LinkedIn раней займаў пасаду менеджера ў фірме Саюз Хімэкспорт. Адметна і тое, што кампанія гэтага расійскага дзялка мае дачынную фірму і ва ўкраіне, якая таксама займаецца аптовым гандлем з вышчыстай хіміяй. Што праўда, станам на студзень 2025 года інфармацыі пра дзейнасць кампаніі мы не маем. Яшчэ мы высветлілі, што ў лістападзе 2023 года чалавек з такім жа прозвішчам, толькі Александр Александрович Жданаў, прадставіў пазыку расійскаму Сілтрону, а ў студзені 25 года ён жа стаў уладальнікам 90% гэтай кампаніі. Верагодна, Александр Андреевич і Александр Александрович Жданавы з'яўляюцца бацькам і сынам. Паводле пашпартнай базы РФ яны належаць да адной сям'і. Мы звярнуліся да кожнага фігуранта ланцужка, але на момант здымак гэтага роліка мы адказаў не атрымалі, акрамя Александра Андреевича Жданова. Александр Андреевич, такой к вам вопрос. Значит, вы же продаете химическую продукцию в Вакер Химии, да? Соляную кислоту, правильно? Соляную кислоту мы принципиально не продаем никому, это закрытый продукт. Вы не продаете, скажите, и вы даже ее не продаете... Откуда вы взялись? Извини меня. Кто вы такой, откуда вы взялись? Мы очень неохотно даем... Да, я вам уже представился, Станислав Лашкевич, Белорусский расследовательский центр, и вы даже не продаете соляную кислоту такой United Trading Group? Неизвестно, какая фирма мне... Или даже компания Силтрон? Вам известна компания Силтрон? Я не готов вам по телефону какие-либо справки давать. Скажите, ваш сын, он владелец компании Силтрон. Вам об этом известно, так? Я не готов вам никакие справки давать по телефону. Извините, до свидания. Приезжайте к нам, мы вам все расскажем. Итак, мы просачылі ланцужок паставак у абход санкцыі нямецкай салянай кіслаты, якая мае ключавую роль у вытворчасці мікрасхем у Беларусі і Расіі. Але гэта толькі маленькі кавалак вяршыні айсберга. Вытворчасць мікрасхемаў – гэта вялізная колькасць апаратаў і машын, якія апрацоўваюць матэрыялы, у тым ліку пры тэмпературах, якія набліжаюцца да 1000 градусаў Цельсія. Для стабільнай і бесперапыннай падачы электраэнергіі для ўсіх гэтых тэхпрацэсаў выкарыстоўваюцца магутныя газавыя рухавікі, напрыклад, МВМ-2032, які вырабляецца ў Манхайме на захадзе Нямецчыны. Такія рухавікі стаяць і на заводзе па вытворчасці чыпаў АМД ў Дрэздене. Беларускі інтэграл закупае заходнія запчасткі для рухавікоў МВМ-2032, нягледзячы на тое, што імпорт такіх рухавікоў і запчастак да іх у Беларусь забаронены санкцыямі Еўразвязу. Напрыклад, толькі вясной мінулага году інтэграл закупаў запчасткі для нямецкага мотору 5 разоў. Дастаўцамі выступалі беларускія кампаніі «Моторы і трансмісія», «Промэлком» і «Імперія Захад». 20 снежня 2024 году інтэграл размясціў новы тэндэр на закупку дэталяў для тэхнікі запчастак для рухавіка МВМ. Агульны арыенціровачны кошт закупкі $300 000 США, то бок 1 054 570 беларускіх рублёў. Як жа гэтыя запчасткі патрапляюць на інтэграл? Вось што на гэта кажуць самі прадстаўнікі названых беларускіх фірмаў-падрадчыкаў. Мы патэлефанавалі ім пад выглядам кліентаў, зацікаўленых у той прадукцыю, якую яны пастаўлялі на інтэграл. Не, по срокам мы быстро придем, неделя-две, сейчас уже наладили, вроде должно, там написали через Кыргызстан, возим. То есть это быстро будет, я думаю, что это проблем не возникнет. Санкционка тоже не проблема. Сейчас, в принципе, так как мы сельхоз запчасти возим, сейчас 95% запчастей санкционные. Там уже, наверное, ничего и не осталось того, что можно беспроблемно завести. Поэтому, санкционку возим, да. Агулам мы прааналізавалі 1000 закупак на інтэграл за 22-23 гады. Яшчэ адзін са шматлікіх прыкладаў закупаў заходніх кампанентаў, купленых у абход санкцыі – 44 міні-электрарухавікі. Інтэграл закупіў такія міні-электрарухавікі ў траўні 24 году у кітайскай кампаніі Hebei Nano Alloy Material. Вытворца – нямецкая кампанія Fahlhaber Group. Пастаўка забароненая санкцыямі, але міні-электрарухавікі увезлі праз Кітай. Вот особое, конечно, внимание заслуживает оборудование, закупка оборудования для центра обработки данных, потому что то оборудование, которое требуется, это оборудование серьезных мировых производителей,
единственный, наверное, производитель, которого можно вспомнить, не американский, это либо японский. Это, наверное, Lenovo, которая может аналоги производить. Но вот требования по операционным системам, по поддерживаемым, там оборудование для центра обработки данных должно поддерживать 4 вида операционных систем. Так вот эти вот все операционные системы, 3 из них это американские и 1 немецкая. Мы не будем зараз пералічаць усе дзесяткі найменняў заходняга абсталявання, якія, як мы выявілі, пастаўляюцца цяпер на інтэграл. Згадаем толькі сярод многіх амерыканскія лазеры кампаніі JDS Uniface, брытанскія прыборы для кантролю электрычнай напругі, вырабленыя кампаніямі Fluke Precision Measurement і Transmil, дэталі для установкі, якая наносіць на мікрасхемы звыштонкі слаі ад американської компанії Applied Materials. Додатково звернув би увагу на те, що є таке розуміння як реінженеринг. Тобто це коли копіюють якийсь західний елемент, розбирають його, розшліфовують по слоях, розуміють, як він працює і можуть його копіювати. Ёсць сярод закупаў інтэгралу і тыя заходнія кампаненты, якія дзіўным чынам дагэтуль не ўнесеныя ў санкцыйныя спісы США і еўразвязу. А менавіта аргонныя іённыя лазеры, паліравальныя суспензіі, паліравальныя кругі і іншае. Асобна варта адзначыць, што некаторыя часткі і камплектуючыя, якія могуць быць выкарыстаны для вытворчасці або рэінжынірынгу высокатэхналагічных кампанентаў, праходзяць пад кодам 848690. Гэта часткі і прыналежнасці да абсталявання для вытворчасці паўправаднікоў і мікраэлектронікі, што не падпадае пад санкцыі. Больш за тое, само галоўнае прадпрыемства холдынгу «Інтэграл Устяж» не пад санкцыямі еўразвязу, хаця США яго ў санкцыйны спіс уключылі. Итак, что мы высветлили по выніках нашего расследования? Белорусское предприемство «Интеграл» – важный достаўца электроники для российской военной промысловости. У прыватнасці, бортовые компьютеры таких российских ракет, як «Искандер» ці «Калибр», складаюцца ў тым ліку з мікрасхем вытворчасці «Интегралу». «Интеграл» вырабляе свае мікрасхемы пры дапамозе заходняга абсталявання і працягвае рэгулярна закупляць для іх дэталі і расходнікі з краінаў Еўразвязу, Японіі, Злучаных Штатаў, у тым ліку і обыход санкцій. Країнами-посередниками виступають Казахстан, Киргизстан та Китай. А ми це бачимо, ми бачили, не побоюсь цього сказати, але багато прикладів посилення військово-індустріальної співпраці між Китаєм і Білоруссю. Це проблема, тому так само на порядку денному дуже сильно стоїть зрівняння та синхронізація санкційного режиму проти Білорусі із тим, що вже є проти Росії. Це важливо. Ці означає гэта, што санкцыі не працуюць зусім. Нейкі эфект ад іх мы бачым. Ва ўнутраных дакументах холдынга «Росэлектроніка», якія мы атрымалі ад OCCRP, гаворыцца, што выніковы кошт некаторай прадукцыі «Інтэгралу» павысіўся ўдвая. І хаця ліст датуецца лютым 22 года, гаворка ідзе пра кошты 21 года ў параўнанні з 20-м. Таксама з тых жа дакументаў мы бачым, што незадоўга да пачатку паўнамаштабнага нападу Расіі на Украіну расейцы хацелі абсталяваць радыёлакацыйнымі станцыямі пасадкі 3 беларускія аэрадромы ў Мачулішчах, Баранавічах і Лідзе. На гэтых аэрадромах на пачатку вайны стаяла авіятэхніка, якой потым бамбілі Украіну. Але з-за недахопу неабходных імпартных кампанентаў працэс зацягнуўся. Але ці могуць краіны захаду зрабіць больш эфектыўнымі перашкоды для таго, каб Менск і Масква не карысталіся іх тэхналогіямі ў вайне супраць Украіны? Це проблема. Чи можна це повністю заборонити? Так воно вже все повністю заборонено. Питання в тому, наскільки ця заборона реалізовується. Тут є питання, тут є недопрацювання, і це те, що ми, в принципі, пріоритет номер 1 постійно працюємо з партнерами. Мы атрымалі каментар ад Тома Кітинга, дырэктара Цэнтра фінансу і бяспекі пры Каралеўскім аб'яднаным інстытуце абаронных даследаванняў, які спецыялізуецца на пытаннях абароны, бяспекі і міжнародных адносін. Россия и Беларусь постоянно шукают способы закуплять ключевые продукты для войны России ва Украине, абыходзячы санкцыі. Гэта непазбежна азначае, што краіны, якія мяжуюць з Расіяй, асабліва тыя, што ўваходзяць у Еўраазійскі эканамічны саюз, будуць уцягнуты ў гэтую дзейнасць па абыходзе санкцый. Саюзнікам Украіны трэба больш актыўна выкарыстоўваць свае паўнамоцтвы, каб аб'яўляць і сароміць кампаніі, ці нават цэлыя краіны, якія дазваляюць абыход санкцый. Было праведзена шмат дыпламатычных перамоваў, але ў нейкі момант размовы павінны быць падмацаваныя дзеяннямі. Спачатку паўнамаштабнай вайны ва Украіне чыстая прыбыль ААТ «Інтэграл», кіруючая кампанія холдынгу «Інтэграл», значна вырасла. У 2023 годзе прыбытак прадпрыемства стаў амаль 150 мільёнаў беларускіх рублёў, каля 50 мільёнаў долараў.
Глядзіце самі. У 2021 годзе прыбытак прадпрыемства склаў 3 мільёны 739 тысяч рублёў. У 2022 годзе ён вырас амаль у 3,5 разы ў параўнанні з 2021 годам і дасягнуў 13 мільёнаў 239 тысяч рублёў. У 2023 годзе прыбытак дасягнуў амаль 148 мільёнаў беларускіх рублёў, што больш чым у 11 разоў перавышае паказчыкі 2022 года. На сёння ў нас усё. Калі ласка, пастаўце лайк і падпішыцеся, калі гэта бяспечна для вас. І вялікі дзякуй нашым патронам, якія дапамагаюць нам у падрыхтоўцы расследаванняў. А з вами была Алёна Чарняўская. До сустрэчы.